Данилович Илья. И Полякова Варвара расскажем вам про нашу родную вёску. На нашій землі живуть самі лепші люди в світі, які можуть підтримати розмову на любую тему. І дарма від цього пішла одна з версій назви Ласівська. Слово «ласка» – ласкавий, привітливий. На березі синевокого стара, сярод широких лясоў, квітнее вёска з ласкавай назвай Ласівська. Яна прыгожая і зачароўвае сваёй красотой у кожную пару года. У Ласівську доволі цікаві назви часток вёски. Украй, Рівчик, Карапин, Середина, Пясчанка. Ласичани ділять своє село на 3 части, и у каждой из них есть свое название. Рівчик, Украй и Середина. Вот, кажется, 3 простые деревенские слова, а на самом деле это готовая схема ориентации в пространстве. Почнем з Рівчика. Ми знаємо, що перші люди почали будуватися на березі стира, від якого відходили ручаїнки, рівці. І от кожен, хто строївся, намагався поставити свою хатинку чим ближе до такого рівця. От і стали називатися цей початок деревні Рівчиком. Украй. Тут чується край, окраїна. Ще при Польщі стали людям давати хутори з багатими наділами землі, коло лісу, за селом. От і стали тих, хто вже будувався на гэтих хуторах, називати Украй. А середина – гето центр. Як село розрослося, то поставили люди часовню по этому центру, да й стали називати гете місце серединою. Вот як, не карт, не указателей, просто 3 слова, а вже більше, ніж 5 сотень годов вони держать порядок у нашому селі. Ніколи вельми давно, як ще тут не було села, був ліс, було болото, текла река, між рекою була пустая суша. По реці сюди, на Гляри, приплив чоловік, він був рибаком. Пристав цей чоловік до суші, зробив на березі собі будку, прив'яз їду і став ловити рибу. Став він замечати, у його пропадає хліб. Він достеріг, хто краде хліб. Це був звірок Ласиця. Понравилося тут жити рибаку, перевіз свою сім'ю сюди жити і назвав це місце Ласицьком. Добрий день, Олександр Владимирович. На чим спеціалізується АТ «Ласівськ»? АТ «Ласівськ» спеціалізується на вирощуванні продукції рослиноводства і животноводства. Зараз на сьогоднішній день у нас мається звиш 6 тисяч гектарів землі, з якої амаль 5936 гектарів – це землі сільгосппризначення. Тому зараз у нашому господарстві працює 180 працівників. Ще у нас є машино-тракторний парк, який налічує зараз 25 одинок тракторної техніки, 10 самосвалів. Ще є так само 6 погрузчиків, є так само 5 зерноуборочних комбайнів, 2
кормаўборачных камбайнаў, а таксама вельмі вялікі ланцуг механізмаў і прычэпной тэхнікі, якая неабходна для апрацоўкі глебы, а таксама для уборкі ўраджая і загатоўкі кармоў. У цэлым наша гаспадарка загатаўлівае за сезон каля 40 тысяч тонн травяных кармоў. Гэта 20 тысяч сенажа, таксама каля 20 тысяч мы загатаўліваем сіласу з кукурузы. Для гэтага у нас ёсць неабходныя сіласна-сенажныя траншеі, якіх зараз налічваецца 14 адзінак, у якія мы можам заложыць 38,5 тысяч тонн гэтага корму для того, каб пракарміць нашых жывёл. На 1 студзеня 2026 года в гаспадарцы налічвалася 3706 галоў буйной рагатай скаціны, з якіх 1342 гэта каровы. Наши коровы за 2025 год трошечки снизили свои показчики, але ён все равно такі достойны, надоено на голову 7485 килограмм молока. Гэта 5-й вынік у районе з 15 гаспадарак. У цэлым гаспадарка займаецца тым не толькі вырошчваннем прадукцыі раслінаводства і жывёлагадоўлі, а таксама одна з задач стаіць гэта, каб зрабіць умовы працы для наших працаўнікоў найбольш прыемлівымі, тому што зараз не толькі у нас у гаспадарцы, у цэлым раёне, в области, да і па всей рэспубліцы ёсць такая праблема, як кадры. Таму, каб у нас заставаліся кадры на сяле, мы робім усё неабходнае для того, каб іх затрымаць здесь. Таму што зараз мы працуем шмат з маладымі спецыялістамі, якія прыходзяць да нас у гаспадарку. А каб яны прыходзілі да нас у гаспадарку, ім не толькі трэба жыллёвыя умовы, але таксама патрэбна зрабіць так, каб яны мелі магчымасць зарабіць, каб у іх быў вельмі вялікі заробак. Калі у нас у цэлым заробак склаў по вынікам 2025 года 2534 рубля. Гэта 4-й вынік у раёне. І таму гэта один з такіх паказчыкаў, які прываблівы для маладых людзей. Таксама, каб працавала у нас моладзь у нашай гаспадарцы, каб яна вучылася па нашых дагаворах, мы з ёй заключаем дагаворы і адпраўляем іх на вучобу ў вышэйшыя навучальныя установы, сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Для гэтага мы даплачваем стыпендыю. Моладзь, якая вучыцца у вышэйшых навучальных установах, атрымлівае штомесячна па 7 базовых величин, а которые вучацца у сярэднеспецыяльных, атрымліваюць па 5 базовых величин. Таму мы заўсёды рады вітаць моладзь, якая не толькі жыве і навучаецца ў Ласецкай сярэдняй школе, але таксама і Федорская школа, таксама і школы з горада Пінска. У нас ужо в этом годзе мы папярэдне дамовіліся з выпускніком і гарадской школы, які пойдзе вучыцца по нашаму дагавору на агранома ў Гродзенскі дзяржаўны аграрны універсітэт. Таму мы заўсёды рады вітаць моладзь, тому што моладзь гэта будучае. Вялікі дзякуй. Полевых цветов веночек, в утренней росе цветок, соловья запев, свисточек, сок, березовый глоток, тишины послушать волю, по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая береза река, для меня святая Русь, для других занозаника. Матушка земля, ой, белая березаника, для меня святая Русь, для других занозаника. Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать. Плюс его
лад життя, але не змінився тільки характер людей, які живуть на нашій землі. Назва вёски і сьогодні гучить гонорово, дякуючи тим, хто працює в полях, вирощує скотину і виховує дітей. Історія походження стала прихожим планом. Сучасну історію створюють самі ласічані своєю роботою, любов'ю до родного куту.